Приклад святого Юзафа, год якога зараз перажываем, чалавека вернага і простага, нагадвае нам пра служэнне кансекраваных, поўнае штодзённага ўтаймавання і пакоры. Дарагія кансекраваныя асобы, мы звяртаемся да вас. Кансекраванае жыццё – гэта прыгожа. Вы чыстыя і лёгкія, як аблокі ў небе. Гледзячы на вас, мы бачым, што убоства не абцяжарнае, а дапамагае больш аддана ісці за натхненнем ласкі. А дары паслухмянасці, як прыемны і лёгкі ветрык, які кіруе да праўды. Шановныя кансекраваныя асобы, Няхай свабода, атрыманая пры складанні шлюбаў, узносіць вас у Божае валадарства. Ой, голос души.